Твоє і освятляли душу. Коли не світили ні сонця, ні місяць на землю, світили б зорки Твоє і освятляли душу. Тихая, покорная Мария, Матерь Божия, небесной любовью прибранная Мария. Мария, тихая, покорная Мария, Матерь Божия, небесной любовью прибранная Мария. Мария. Мама небесов і мама землі, як пригожа гучить, ми будем пісні співати, з молитва ружі дарить. Мама небесов і мама землі, як пригожа гучить, ми будем пісні співати, з молитва ружі дарить. Тихая, покорная Мария, Матерь Божия, небесной любовью прибранная Мария. Мария, тихая, покорная Мария, Матерь Божия, небесной любовью прибранная Мария. Мария. Тихая, покорная Мария, Матерь Божия, небесной любовью прибранная Мария. Мария. Хвала Христу! Веки хвала. Сёння, 18 кастрычніка, у дзень, калі касцёл узгадывае святога Луку, евангеліста, мне вельмі сардэчна хочацца прывітаць усіх дзетак, якія сабраліся тут, у Мінску, на гэтым месцы, каб разам маліцца ружанец. У рамках такой вельмі прыгожай ініцыятывы, якая ахоплівае усіх дзяцей света і называецца «Мільён дзяцей моліцца на ружанцу». Таксама вельмі рады прывітаць і вельмі рады, што мы не адны ў нашай малітве. З намі сёння будуць маліцца дзеткі з іншых гарадоў, которые ад нас знаходзяцца вельмі далёка. Але дзякуючы інтэрнэту гэтыя дзеткі вельмі блізка. Мы будзем маліцца разам з дзеткамі з Магілёва, который знаходзіцца ў нашай архідыяцэзіі. Таксама мы будзем маліцца з дзеткамі, якія з іншых усіх дыяцэзій Беларусі, з дзеткамі, якія жывуць у Віцебску альбо ў Віцебскай дыяцэзіі, з дзеткамі з Пінскай дыяцэзіі, а таксама з дзеткамі з Гродна. Не ўсе дзеткі маюць магчымасць удзельнічаць у нашым тэлемасце, але ўсе маюць магчымасць і ў шматлікіх парафіях. Уявіце сабе, ужо ў гэты момант таксама сабраліся дзеткі, дарослыя, для таго, каб разам з намі маліцца на ружанцы. І іх мы таксама вельмі сардэчна вітаем. Вітаем не толькі дзетак, вітаем таксама і дарослых, а асаблівым чынам бацькоў нашых дзетак. Яшчэ хочацца мне прывітаць вельмі важных людзей у касцёле, которые тут, у Мінску, знаходзяцца вось нам па маю правую руку. Это наших біскупаў, арцыбіскупа Тадеуша Кандрусевіча. Хачу прывітаць таксама біскупа Юрыя Касабускага. І не толькі з намі тут ёсць біскупы, але і з дзеткамі, которые знаходзяцца ў іншых гарадах, таксама знаходзяцца біскупы іх касцёлаў.
І хочацца вельмі сардэчна прывітаць у Віцебску біскупа Олега Буткевіча, а у Магілёве біскупа Александра Яшэўскага. І вось ведаеце, мы такой вялікай, пабожнай каталіцкай сям'ёй сёння збіраемся, каб разам маліцца да Пана Бога. І падчас малітвы будзем шчыра прасіць аб адной рэчы. Каб Пан Бог зрабіў так, каб у свеце паміж людзей заўсёды была еднасць і супакой. Бо гэта тая рэч, которая нам так неабходна і которую прагне сэрца кожнага чалавека, і дарослага, і дзіцяці. Сябры, але перад тым, як перайсці да нашай малітвы, нам трэба прывітацца з тымі, которые будуць маліцца праз тэлемост разам з намі. Найперш сваё прывітанне усім удзельнікам нашай супольнай малітвы шлюць тыя, хто сабраўся тут, у Мінску. А гэта значыць, мы з вами. Перадаю мікрафон біскупу Юрію для таго, каб мінская група прывіталась з іншымі. Дарагія, мы сабраліся тут у гэтым сацыяльным цэнтры у нашым горадзе, у горадзе Мінску, і мы прадстаўляем нашу групу. Мінск вітае! Па Хрысту! Вялікі дзякуй мінскай групе, а цяпер на сувязь з намі для прывітання выйдуць дзеці з Віцебска. Мы молимся о супокое во всем свете, а особенно на нашей родине Беларуси. Молимся за тех, которые проходили коронавирусом. Просим их вас выздоровления души и тела. Віцебск, вялікі дзякуй за вашае прывітанне. Вялікі дзякуй вам, дзеткі. Дзякуй таксама вашым душпастарам, біскупу Олегу і ксяндзу Віктару. Вітаем вас. А наступнымі нам шлюць свае прывітанні дзеткі з Магілёва. Долоні, з Марыяй па жыцці, з усмешкаю на твары, з любов'ю ў душы. Самыя сардэчныя словы прывітання ўсім удзельнікам сёлетняй акцыі «Мільён дзяцей моляцца на ружанцы» са славутага горада на Дняпры Магілёва. Мы цешимся, что можем доучиться и молиться о супокой и сгоде во всем свете и в нашей краине. Магілёў молится. Яшчэ раз усіх вітаем. Прывітанні! Прывітанне! Біскуп Александр, сестра Вера, дзеткі з Магілёва, мы радыя вас бачыць, радыя вас чуць і шчаслівыя разам з вами маліцца. А зараз наступная група, з якой мы хочам прывітацца, гэта дзеткі з Пінскай дыяцэзіі з горада Баранавічы. Шчыра вас вітаем з баранавіцкай зямлі. Менавіта тут, з Піншчыны, з заходняй часткі нашай Беларусі, з Палеся. Дзеткі з розных парафій горада Баранавіча лучацца разам з вамі ў гэтай акцыі малітоўнай аб супакоі ў свеце. Шчыра вас усіх вітае. Хвала Христу! Векі хвала! Ксёндз Павел і дзеткі з Пінскай дыяцэзіі з Баранавіч, рады вас бачыць і радыя з вами баліцца супольна аб еднасці і супакоі. А зараз таксама мы
прывітаемся з дзецьмі з Гродна. Каб свет ратаваць, на нянавісці, гвалту, Пан Езус да нас сваю маці спаслаў, вучыў дапамогі шукаць у ружа мучанікаў. Моліся за нас. Мы, дети, к Табе, Божа, сэрцы ўзносім. У гэты складаны, напружаны час. Сабраўшыся разам, Марыю мы просім. Суцяшальніца засмучаных, моліся за нас. Святы Отец Піо прыйшоў з прапановай сабраць нас мільён, каб спазнаць скарбы лас. Мы спросім, каб жыць у адзінстве і згодзе. Каралева супакою, моліся за нас. Каб людзі, якія сумуюць па дому, змаглі на радзіму вярнуцца хоць раз, убачыць зноў хату, падворак знаёмы, палёгка мігранту. Моліся. Каб край нас заўсёды квітнеў моцнай верай, любой, как у ім, не на светлах была, каб люди жили непохитной надеей. Королева Беларуси, молись! Мы, Гродна катедра, вітаем вас! Гродна, мы вельмі рады, што з вами на сувязі, што сігнал пераадолеў вялікую адлегласць, і цяпер у нашай супольнай малітве мы будзем разам, будзем блізка. Вітаем вас! Сябры, а цяпер з прывітальным словам да нас звернецца біскуп Юрый Касабуцкі, які таксама і распачне сённяшнюю малітву. Хвала Христу! Хвала! Дорогие удельники этой молитвы, когда мы открываем Евангелие, то читаем слово Христа, які сказаў, дзе двое альбо трое збіраюцца ў імя маё, там я сярод іх. Сёння нас збіраецца нашмат больш ва ўсіх гэтых мясцінах, мы толькі што прывіталі адзін аднаго, і мы збіраемся ў імя Езуса Хрыста на малітву ружанцовую. І перш за ўсё на гэтую малітву збіраюцца дзеткі. Христос калісьці сказаў: «Дазвольце дзецям прыйсці да мяне». І сапраўды шчырая малітва дзіцятка, яна здольная зрабіць неверагодныя рэчы, здольная зрабіць цуды. І таму па просьбе і благаслаўленні айца святога Францішка мы збіраемся на гэтай акцыі. Мільён дзетак моліцца на ружанцы. Я думаю, што ўжо нашмат больш, чым мільён дзетак па ўсім свеце злучаецца ў гэтай малітве. Мы збіраемся, каб ушанаваць Маці Божую, бо гэта асаблівы месяц, кастрычнік, месяц ружанцовай малітвы. Мы збіраемся, каб маліцца за супакой ва ўсім свеце, аб згодзе ў нашых сем'ях, аб згодзе паміж усімі людзьмі, аб панаванні любові. Мы збіраемся, каб памаліцца за ўсіх тых, хто хворы. На нашых тварах мы павінны насіць маску, бо сапраўды мы перажываем таксама эпідэмію каронавіруса, якая ніяк не можа спыніцца, і мы просім Бога аб ласку хутчэйшага выздараўлення. Молімся таксама за нашу краіну, за нашу бацькаўшчыну, аб асаблівую апеку Маці Божай. І няхай гэта наша малітва прынясе усім нам і ўсяму свету патрэбныя ласкі. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амен. Веру у Бога Айца Всемогутнего, стварыць адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Девы Марыі, замучаны пры Понскім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны, зышоў да адхлані, на трэці дзень уваскрос з памерлых, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Усемагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Веру ў Духа Святога, святы касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, воскресение тела и життя вечное. Амен. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле.
Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, и не вводь нас в спокусу, але избавь нас от злого. Аминь. Витай, Мария, полна ласки, Пан с тобой, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас, грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полна ласки, Пан с тобой, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в смерти. Аминь. Витай, Мария, полна ласки, Пан с тобой, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в смерти нашей. Аминь. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Аминь. Аминь. О Мария, без греху першородного зачатая, за нас. Хай. Таямніца першая, звеставання Найсвятейшей Панне Марыі. Эй, усе сюды! Расскажу я вам про звездование Наисвятейшей Панны Марии. Бог послал анёла Гавриэля у город. Зараз доверишься, крылы анёлу Гавриэля. О, сапраўдны анёл Гавриэль, трапіў анёл Гавриэль на Кірмашовую плошчу. Тихо! Где жыве Панна Марыя? Ці згодна ты стаць, Матерь Божия? Сам Бог будет отцом этого дитяти. Так. Езу, просим, умацуй нашу веру. Дай им силы, як могли, каб мы, як Мария, могли цалком тебе доверять. И вучились слухать тебе, коли молимся. Анёл Гавриэль поверил Панне. Першую таямніцу спявае наша група дзетак з Гродна. Отче наш, который есть, светися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Нашего штоденного есть мирное. Избав нас от злого. Аминь. Мария, Мария Божия, молись за нас грешных, кончинами. Святая Мария, Мария Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь.
жанчинами, благословенный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас, грешных, теперь и в минуту смерти нашей. Аминь. Дай, Мария, с тобою, благословенная ты поміж женщинами, благословенный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас, грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою. Благословенная ты поміж женщинами, благословенный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас, грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Дай, Мария, полная ласки, Пан с тобою. Благословенная ты поміж женщинами, благословенный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас, грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Дай, Мария, Матерь ласки, Пан с тобою. Благословенная ты поміж женщинами, благословенный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас, грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Дай, Мария, полной ласки, Пан с тобою. Благословенная ты поміж женщинами, благословенный плод Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас, грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Дай, Мария, полной ласки, Пан с тобою. Благословенная ты поміж женщинами, благословенный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас, грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Дай, Мария, полной ласки, Пан с тобою. Благословенная ты поміж женщинами, благословенный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас, грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Дай, Мария, полная ласки, Пан с тобою. Благословенная ты поміж женщинами, благословенный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас, грешных, теперь и в хвилину смерти
смерти нашей. Амен. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому, протеку теперь и завсёды и навеки. О Мария, без греху многочатая, молись за нас, кто у Тебе порятунку шукає. О мой Єзу, пробач нам грехи наши, заховай нас от огню пекельного, приведи все души до неба и допоможи особливо тим, кто найбольш потребує Твоєї милосердя. Таямница другая отведенной святой Альжбеты. Анёл Габрыэль паведаміў панне Марыі яшчэ одну навіну. Твоя тетка Альжбета таксама цяжарная. Паспяшайся да яе. Якое шчасце! Мария, как рада тебя бачить. Натхнённая Духом Святым, яна зразумела, што Марыя будзе маці Бога. Благословлен ты ми женщинами, и благословлен в лоне твоего. Езу, просим тебе, поклопотися про всіх тих, хто допомагає тобі і несе збавлення іншим. Дай ім сілы і радасці, каб праз іх кожны мог пазнаць цябе, сябра і адкупіцеля. Другую таямницу молятся детки з Витебска. Отче наш, который есть в небе, святись имя Твое, приди во царство Твое, будь воля Твоя, как в небе, так и на земле. Хлеб наш насущный дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, как и мы отпускаем Лина смерти. Амен. За нас грешных, в хвилину смерти. Благословенная ты женщины, и благословенная плодотворный твой Отец. Мария, Мати Божия, за нас грешных, в хвилину смерти. Полная ласки, Пан с тобою, благословенная ты женщины, и благословенный плодотворный твой Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, Амен. За нас грешных, в хвилину смерти. Амен.
Таямніца трэцяя. Нараджэнне Езуса Хрыста. Цяпер мы пераносімся ў Бэтлегем. А чаму? Таму што туды накіраваліся Марыя і Юзаф. Ты і будзеш Юзафам. Сапраўдны Юзаф. Ці ёсць свабоднае месца? Марыя, усе заезды занятыя, няма нам дзе спыніцца. Вось гэтае стане будзе нам палац. Тут і нарадзіўся збаўца, і першымі прыйшлі пакланіцца пастухі, якім пра гэту радасць навіну сказалі анёлы. Езу, просім цябе за ўсе сем'і дзяцей, якія не маюць свайго дому, якія былі вымушаны уцячы са свайго дому. дай нам усім твой супакой і адкрытае сэрца, каб мы умелі дзяліцца тым, што маем з іншымі. Трэцюю таямніцу моляцца дзеткі з Магілёва. Але
жанчинами, и благословленный плод у лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в минуту смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобой, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод у лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в минуту смерти нашей. Аминь. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому, як была спраглеку, теперь и завсёды, и навеки вечные. Аминь. О Мария, без греху первородного зачатая, молись за нас, теперь поразум шукаем. О мой Иисус, прощ нам грехи наши, закрывай нас от огню пекельного, проведи все души на небо, и допоможи особливо тем, кому наибольш потребна Твоя милосердность. Таямница 4. Ахвяраванне Христа у святыні. Иисуса у Иерусалимскую святыню. Тут их и зустрел Симеон. Зараз доведаешься. Праведный человек, якому Дух Святый предсказал, что он не помре, покуль не убачить збавцу. Ці могу я взять дитя? Теперь, коли вотчы мои бачили Збавителя, я могу и отпочить. Езу, просим Тебе за всіх людей, які пакутують. За людей хворых и самотных. Дай им отчуть, что Ты близко. 4. таямницу молятся дети з Баранович. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных,
теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лоне Твоего, Иезу. Святая Мария, Мать Божия, грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобой, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому, как было с веку, теперь и завсюду, на веки вечные. Аминь. О Мария, без греху першородного зачатая, Молись за нас, хто кто к Тебе Тебе порятунку порятунку шукає. шукає. О мой Єзу, Пробач пробач нам нам грехи грехи наші, наші, заховай заховай нас нас от от огня огня пекельного, Веди проведи всю всю душу душу до до неба, неба, и да поможи и особливо особливо тим, тим, кому найбільш потрібна Твоя милосердність. У Иерусалимской святыни. Пройшло 12 годов, Иисус с батьками пошел у Иерусалим на свято Великодня. Єзу, откажи нам на одно питання. Откажи. Єзу, де ти? Сыня, отгукнися! Єзу, де ти був? Ми тебе повсюль шукаємо. А где ж мне быть, коли не у доме отца моего? Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что дневного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Аминь. Смерти наш
молися за нас, грешних, тепер і в хвилину смерті нашої. Амен. Вітай, Марія, повная ласки, Пан з тобою, благословенная ти поміж жінками, благословенний плод у лоні Твоєго, Єсус. Святая Марія, Мати Божия, молися за нас, грешних, тепер і в хвилину смерті нашої. Амен. Вітай, Марія, повная ласки, Пан з тобою, благословенная ти поміж жінками, благословенний плод у лоні Твоєго, Єсус. Святая Марія, Мати Божия, молися за нас, грешних, тепер і в хвилину смерті нашої. Амен. Вітай, Марія, повная ласки, Пан з тобою, благословенная ти поміж жінками, благословенний плод у лоні Твоєго, Єсус. Святая Марія, Мати Божия, молися за нас, грешних, тепер і в хвилину смерті нашої. Амен. Вітай, Марія, повная ласки, Пан з тобою, благословенная ти поміж жінками, благословенний плод у лоні Твоєго, Єсус. Святая Марія, Мати Божия, молися за нас, грешних, тепер і в хвилину смерті нашої. Амен. Вітай, Марія, повная ласки, Пан з тобою, благословенная ти поміж жінками, благословенний плод у лоні Твоєго, Єсус. Святая Марія, Мати Божия, молися за нас, грешних, тепер і в хвилину смерті нашої. Амен. Вітай, Марія, повная ласки, Пан з тобою, благословенная ти поміж жінками, благословенний плод у лоні Твоєго, Єсус. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому, як было от веку, теперь и завсёды, и на веки вечные. Амен. О Мария, без греху першородного зачатая, молися за нас, хто тебе ратунку шукає. О мой Єзу, пробачь нам грехи наши, заховай нас от гневительного, ради нас до неба, не захвачи нам милосердность. Молитва до святого Юзефа. Славний патріарх, святий Юзеф, який можеш зробити магчиме немагчимим. Поспіши мені на допомогу у хвилину тривоги і тяжкостей. Возьми під свою оборону вельми серйозна і складана ситуація, які я довіряю тобі. А яны былі шчасліва вырашаныя. Мой умілаваны Отче, цалкам спадзяюся на цябе, няхай не кажуць, што я дарэмна заклікаю цябе. І паколькі ты можаш усё рабіць разам з Езусам і Марыяй, пакажы мне, што твая дабрыня такая ж вялікая, як і твая моц. Амен. Марія,
дарагія дзеткі, вялікі дзякуй вам за ваш такі шчыры, такі адданы ўдзел у гэтай вельмі прыгожай малітоўнай ініцыятыве, якая называецца «Мільён дзяцей моліцца на ружанцы». Дзякуй дзеткам з Мінска, з Магілёва, з Гродна, з Баранавічаў, з Віцебска, якія ўдзельнічалі ў тэлемасце. Дзякуй таксама дзеткам са шматлікіх парафій у Беларусі, которые не мелі такой магчымасці, але которые бачылі і чулі і маліліся разам з намі праз інтэрнэт. Дзякуй таксама і дарослым, которые удзельнічалі ў гэтай малітве. Дзякуй душпастарам, канешне ж, нашым біскупам, святарам, законным сёстрам. Ведаеце, Езус Христус, ён быў таксама дзіцём, а Марыя з'яўляецца яго маці. І яны вельмі любяць дзяцей. А што гэта значыць? Гэта азначае, што тую просьбу, якую мы да іх накіравалі, яны, напэўна, выслухаюць. І з неба падтрымаюць кожнага чалавека, які імкнецца да таго, каб на зямлі быў супакой і еднасць. А на заканчэнне сённяшняй малітвы хачу яшчэ папрасіць арцыбіскупа Тадеуша Кандрусевіча накіраваць да нас заключнае слово і ўдзяліць нам благаслаўленне. Дорогие дети, собранные тут у Мінскім хрысціянскім цэнтры, таксама ўсе дзеці, якія сёння разам з намі моляцца на Ружанцы, і ў Гродні, і ў Віцебску, і ў Магілёве, і ў Баранавічах, якія таксама моляцца, дзякуючы прамой трансляцыі, і ў іншых месцах. Мы не ведаем дзе, не ведаем у якіх парафіях, але ведаем, што сёння такая магчымасць ёсць, а можа нават дома, можа нават у сваёй сям'і. Я хацеў бы шчыра падзякаваць вам за гэтую супольную малітву. І удумаемся толькі, што сёння ў шматлікіх гарадах, вёсках і сем'ях Беларусі дзеці аб'ядналіся. Колькі нас было, Бог ведае, але напэўна тысячы. А калі успомнім аб тым, што гэта агульнасусветная акцыя, агульнакасцёльная акцыя, то ва ўсім свеце гэта мільёны і мільёны. І гэта вельмі радуе, бо, як на пачатку святой імшы, перапрашаю святого Ружанца, заўсёды мы так прывыклі гаварыць святой імшы, распачынаем малітву. Ксёндз біскуп Юрый припомніў, што дзе двое ці трое сабраліся ў імя Езуса, Езус ёсць пасярод іх, Езус сёння сярод нас, і гэта вельмі важна. Я дзякую арганізатарам, перадусім сестры Чаславе Навіцкай, яна адказная не толькі за арганізацыю гэтай малітвы тут у Мінску, але ва ўсёй Беларусі. Вялікая дзякуй, сестра Часлава. Гэта не так проста сабраць усіх, не так проста дамовіцца з усімі, каб у той сам час все гэта было. Дзякуй арганізатарам на местах, дзе гэтая малітва адбывалася, дзеці сабраліся. Дзякую бацькам, якія прывялі дзяцей, выхавацелям, якія спадарожнічалі ім, можа, таксама вучылі спецыяльна гэтай малітвы. Ну і асаблівыя словы падзякі хачу выказаць нашаму парталу «Католік Бай». Гэта адзін з буйнейшых рэлігійных парталаў нашай краіны. І ён не толькі інфармуе аб падзеях рэлігійнага жыцця у Беларусі, таксама сусветнага касцёла, але і фармуе чалавека. І дзякуючы такой малітве, ён таксама фармуе гэтага чалавека. Малітва ружанца – гэта самая простая малітва. Яе вельмі лёгка маліцца гэтай малітвай, і трэба карыстацца з гэтай малітвай. Тыдзень таму я быў у Новосібірску, можа, не ўсе дзеці ведаюць, дзе Новосібірск знаходзіцца. Вось, але вам таты і мамы пакажуць на мапе, дзе ён знаходзіцца. Там была вялікая канферэнцыя, там шмат сведчанняў было, як людзі захавалі веру, як пераказвалі адзін аднаму, старэйшае пакаленне малодшаму. І выступала такая жанчына з Владзівастока. Таксама пакажуць старэйшыя, дзе ты Владзівасток знаходзіцца, недалёка Японіі нават. І такая жанчына кажа, я была маленькай дзяўчынкай, і я нічого не разумела, але моя бабця з ружанцем сядзела. Яна адмаўляла ружанец. І я бачыў, яе вочы свяціліся, як святой. І гэта мне пацягнула. Я прасіла, навучы мяне. І, можа, гэта была дарога да Бога. Я сёння удзячная за гэта.
Напэўна, шмат з нас ведае, што часамі на дзвярах могуць быць такія словы напісаныя. Ну, я тут в нашай краіне не бачыў, але за мяжой бачыў такое: без стука не ўваходзіць. Толькі калі пачуем гэты стук, ну тады можам увайсці. Хтосьці пачуе гэты стук, кажа, што мы можам увайсці туды. Ружанец – гэта стук у дзверы Марыі, каб яна ахінула нас усіх, асабліва вас, дзеці, сваёю апекаю. Мы маліліся першай часткай ружанца, дзе ў цэнтры знаходзіцца сцэна аб нараджэнні Езуса. Ну, ёсць такі прыгожы аповед Божае нараджэння, і, вядома, прадстаўленні адбываюцца ў школах, у парафіях і гэтак далей. Падзялілі ўсе ролі. Тут Ёзаф, тут Марыя, тут яшчэ хтосьці, таксама гаспадар заезду, дзе трэба было зайсці. Ён вывучыў добра. Калі Ёзаф спытаўся, ці ёсць тут месца, ён павінен быў адказаць: няма, так як дзеці тут адказалі, вельмі добра адказалі, паводле Евангелія. Ну, але штосьці заела гэтага хлопчыка і маўчыць. Раз пыталіся, другі маўчыць. Ну, Ёзаф так паштурхоўвае трохі Марыю, ну, ідуць у іншае месца там і гэтак далей. Адыходзяць, усе так глядзяць, ну, штосьці не так, не паводле сцэнарыя напісанага. Далей. І нечакана гэты хлопчык крычыць: вяртайцеся, вяртайцеся, у маім заездзе, у маёй гасцініцы ёсць шмат месцаў. Я жадаю вам, дарагія, каб прадстаўніцтва Марыі пад яе апекаю у вашых сэрцах заўсёды было месца для Езуса. І няхай на гэты шлях вас, вашых бацькоў, выхавацеляў, усіх тых, хто сёння яднаецца разам з намі, дзякуючы прамой трансляцыі, благасловіць Бог. Таму цяпер прыміце благаслаўленне, якое разам з біскупам Юріем мы удзелім, а таксама хочу запрасіць біскупаў, якія біскупа Олега Буткевіча, біскупа Александра Яшэўскага, а можа, дзесьці яшчэ ёсць інны біскуп, не бачым тут, разам далучыцца да гэтага благаслаўлення і удзяліць благаслаўлення дзецям, тым, з якімі мы знаходзімся, але таксама ўсім тым, якія сёння разам з намі моляцца. Пан з вамі. І з духам тваім. Няхай імя Пана будзе благаслаўлёна. Цяпер і навекі. Дапамога наша ў імені Пана. Які стварыў неба і зямлю. Няхай вас благасловіць Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Пахвалёны Езус Христос.